Міхась Башлаков. Трилікі любові. Трилікі любові, трилікі зямныя. Матуля, жанчына, айчына моя. И Божая Маці, святая Мария, пред ликом якое молюся штодня. Матуля, початок життєвої дороги. Коханая, мрое и наша весна. Як кожному доля дається от Бога, родима так само дається одна. Трилікі любові, трилікі спогади, у радості хмельной и горкой беде. И где б не были мы до родных присадов, дорога до хаты завсёды вядзе. Трилікі любові, три светлые лики, жанчына, айчына, матуля моя. Звонов перазвоны и книгаўкі крики, нібыта маленне у восвітах дня. Трилікі любові, як родныя песні, што гэтак шчымліва у змроку гучаць. Трилікі, три зоркі ў начным паднябесе, якія так ярка над шляхам гараць.